дзе ён хаваецца? Добрага ранку. Салют. Нешта з нашай Касей дзіўнае адбываецца. Так яна са мной ніколі не віталася. Ой, Вара, прабач, але мне вельмі хочацца яго знайсці. Каго знайсці? Можа, я табе дапамагу? Калі ты ведаеш, як ён выглядае, дапаможаш. Хто выглядае? Ды дамавік камп'ютарны. Глядзі уважліва. Калі заўважыш яго, гавары стоп. Прывітанне. Ага, прывітанне. Лесік, не перашкаджай нам. Сябры, вы не ведаеце, што з імі такое? З намі ўсё нармальна, мы шукаем. Ага. Дык гэта мой камп'ютар. Вось дык справы. Дзяўчынкі, вы чаму ў мой камп'ютар палезлі? І каго вы там знайсці жадаеце? Лесік, ты са сваім камп'ютарам зусім не сочыш. Вось ён там і з'явіўся. Ты хто? Камп'ютарны дамавік. Хто? Камп'ютарны дамавік. Добра вы прыдумалі. Нічога мы не прыдумвалі. Няўжо вы ў мой камп'ютар дамавіка пасадзілі? Кася, я прыдумала. Трэба камп'ютар патрэсці. Дакладна, дамавік адразу і выскачыць. Давай. Асцярожней, вы яго Ой, зламаеце. не слухай яго, Вара, трасі яшчэ мацней. Калі так камп'ютар трэсці, ён мультфільмы перастане паказваць. Думаеш? Упэўнены? Зрабіце перапынак на мультфільм, а? Можна, а пасля працягнем шукаць. Што ты робіш? Я хачу яшчэ разочак камп'ютар патрэсці, каб адтуды дамавік выскачыў. Ды якіх дамавік у камп'ютары можа жыць? Хто ж сюды ўціснецца? Камп'ютарны дамавік якраз можа і ўціснуцца. Я ўпершыню пра такога чую. А вы, сябры, вы чулі пра такога? Сустракаліся з ім? Калі сустракаліся, адкажыце, як ён выглядае? Які ў яго твар, якая вопратка. Ніхто ніколі такога дамавіка не бачыў і ніколі не ўбачыць. Чаму ты так лічыш, Лесік? Таму што яго не існуе. А я ўпэўнена, што ў кожным камп'ютары жыве свой камп'ютарны дамавічок. А як ты думаеш, Кася, ён добры ці не вельмі? Спачатку, калі знаёміцца з вамі, вельмі нават добранькі. Ён дапамагае цікавыя гульні знаходзіць, падказвае, як гуляць. Потым мульцікамі частуе, прыгожымі малюнкамі. Цудоўны дамавічок атрымліваецца. Гэта спачатку. А што можа быць пасля? А пасля гэты камп'ютарны дамавік пачынае вас да экрана прымагнічваць. А гэта як? А так, што вы сядзіце і адарвацца не можаце. Нават калі вас матуля кліча, вы ёй гаворыце «Я зараз», а самі працягваеце ля камп'ютара сядзець. Ой, і праўда, такое бывае. Я ж кажу, што гэты камп'ютарны чалавечак у камп'ютары сядзіць. І што, у яго моцны магніт ёсць і нават моцная ліпучка? Ой! Ой, адчапіцца ад такой ліпучкі, зусім немагчыма. Давайце мультфільм запусцім. Можа, і дамавічок яго з намі паглядзіць і не будзе нас вельмі моцна прымагнічваць. А я ведаю, як камп'ютарнага дамавічка з яго камп'ютара выгнаць. Калі ведаеш, гавары хутчэй. Слухайце уважліва і паўтарайце за мной. Ой, Вара, ты камп'ютар не зламай. Не хвалюйтесь, з камп'ютарам усё будзе ў парадку. Але вы адчуваеце, што калі камп'ютар зачынены, да яго не так хочацца дацягнуцца. Давайте праверым. Давайте. Што адчуваеш, Касечка? Адчуваю, што галава ў бок камп'ютара не паварочваецца. І гэта цудоўна. А калі зрабіць вось так? Ось. Замест гартання камп'ютарных старонак можна і кніжку пачытаць. Нават самім ілюстрацыі потым зрабіць. Ага. І галоўнае, бацькі не будуць увесь час паўтараць, што час гуляння з камп'ютарам скончаны.
Яны любяць паўтараць, што за камп'ютарам мы псуем вочки і спінкі. Але і за кніжкай трэба сядзець па правілах. А давайте зараз і паўторым, як трэба чытаць. Я ўсё пра гэта ведаю. Ты ну! Ну, зараз убачыце. Так, Гэта ты, Варачка, быццам на канапе ляжыш? так ляжу і ў кніжку гляджу. Запомніце, лежачы чытаць не вельмі карысна для вочак. А так можна чытаць? Вядома, не. Носом ніхто не чытае. Можна спінку сапсаваць. Сябры, падкажыце, калі ласка, як трэба кніжку трымаць? Многія нашы гледачы пра гэта ведаюць. Так, прыкладна на такой адлегласці трэба трымаць кніжку ад вочак. І спінка павінна быць роўная. Правільна. Не, ну мне так не вельмі зручна сядзець. То на адзін бок хочацца схіліцца, то на другі. Спачатку не ўсё можа атрымацца, а пасля зразумееце, што сядзець так даволі зручна. Дзякуй, Кася, за навуку. Мы і гледачы ўсё добра запомнілі. Ну, спадзяюся на гэта. А ты правільна, Варачка, зрабіла, што пераставіла камп'ютар. Ён увесь стол займае. Галоўнае, мы зразумелі, што і без камп'ютара можна цудоўна правесці час. І ніхто вас болей не прымагнічвае. Не, адным словам, камп'ютарны даведачок схаваўся. А мы так і не заўважылі, калі ён выходзіць, як ён выглядае. А давайте такое заданне нашим гледачам дадзім. Намаляваць дамавічка, які ў камп'ютары хаваецца. Так, сябры, раскажыце, якім ён можа быць? Добрым ці злосным? Калматым ці з прыгожай прычоскай. І ці ёсць у яго імя? Адрасы, на якія свае малюнкі адпраўляць? Памятаеце? 220 114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Ці можаце скарыстацца электроннай поштай добраранак.tv@gmail.com. Так, заданне для гледачоў мы далі, а зараз самы час дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! І мы абавязкова яшчэ што-нибудь смешнае прыдумаем.